Яшчэ ва ўзросце юнака пажартаваў ён з бедняка. Спусціў карову, адвязаў, каб дзікі звер здабычу ўзяў. Застаўся бедны чалавек галодны, плакаў на ўвесь свет. Свавольнік жа не знаў бяды, і выйшаў ён сухім з вады. Тады пазбег суда, але сам Бог урок яму пашле. Калі Яфрэм і не чакае, яго суд Божы напаткае. Айцец любоўю нас ратуе, сваіх авечак ён вартуе. Яфрэму ноч за статкам сочыць, але на сон цяжэюць вочы. А воўк наб'е свае бакі, пакуль абодва пастухі спяць моцна на паветры свежым. Для воўчай зграі статак ежы. Не пастуха, але Яфрэма абвінаваціць. Недарэмна у вязніцы ён апынецца, і вось тады святло пральецца, ён узгадае бедняка, сябе, гарэзу юнака, і неразумны свой учынак. Урок засвоіць такім чынам. У сне анёла ён убачыць, пасланнік Божы патлумачыць, што нельга зло чыніць ніколі. З грахом душа не мае волі. Душу ратуе пакаянне. У Бога просім дараванне за грэх, за вольны і міжвольны, кладзём зямныя мы паклоны. Яфрэма Сірына малітву чытаем зноў у пост вялікі, цярпення просім і любові, каб жыць па добрай Божай волі. Господи и владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не дашь мне. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любви даруй мне, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй мне зрите моя прегрешения и не осуждайте брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешную, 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 Боже, очисти мя грешную и помилуй мя. Супроць ляноты і пустаслуя гэту малітву мы творым з любоўю. Быццам лякарства прымаем па слове, вельмі старанныя у кожным паклоне. Так мы да працы душу прывучаем, клопатам добрым яе насычаем і напаўняем лагодай, цярпеннем, лечыцца цела вялікім гавеннем. Шчырасць, як шчыт нашай моцнай малітвы, перамагчы зможам ворага ў бітве. Чыстая стане душа, як нявеста, і прыляціць велікодная вестка. Господи и владыка живота моего, Дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не дашь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любви даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь.